Панкрат Крапіва, дыпламаваны баран. У адным сяле, неважна дзе, хадзіў баран у чарадзе. Разумных бараноў навокал жа нямнога, а гэты дык дурней другога, не пазнае сваіх варот. Відаць, што галава слабая, а лоб так вось наадварот. Такога не відал ніколі лба я. Калі няма разумніка другога, пабіцца каб удзвюх, дык ён разгоніцца, ды ў сцену бух, у іншага дык выскачыў бы дух, а ён нічога. І вось за дурасць гэту яго вучоным раз празвалі нейк на смех. Каб двара не перабег, на шыю прывязалі мету. Вось, кажуць, і дыплом табе. Што гэта за дыплом? Бара не мя, не бэ. Аднака ж перад кошкаю пачаў ён ганарыцца. А што ж ты думала, сястрыца? Хіба мне пахваліцца няма чым? Дыплом я заслужыў. Відаць жа, галавою, не раўнуйся ты са мною. Аб гэтым лепей помаўчы, сказала яму кошка. Каб ты был разумнейшы трошка і розумам раскінуць мог авечым, то ўбачыў бы, што ганарыцца нечым. Другі баран ні бэ, ні мя, а любіць гучнае імя.